Палкоўнік Анатоль Васильев шлях у органах унутраных спраў пачаў больш за 3 дзесяцігоддзі таму. Узначальвае адзін з самых адказных участкаў міліцыю грамадскай бяспекі. Для асабістага саставу падраздзяленняў ён бясспрэчны аўтарытэт, а сёння першы і пакуль адзіны ад нашай вобласці супрацоўнік, чыё імя ўнесена ў кнігу пашаны ведомства. В первую очередь я ощущаю огромное чувство гордости. Гордости за всех сотрудников милиции Гомельской области. За тех сотрудников милиции, которые своим каждодневным, кропотливым трудом обеспечивают безопасность всех жителей и гостей нашей Гомельской области. Если бы не эффективная работа милиции Гомельщины, не было бы этой высокой награды. Больш за стагоддзя ў страі. Увесь гэты час праваахоўнікі ўдасканальваюць тэхналогіі і метады барацьбы са злачыннасцю, адточваюць веды і навыкі. Юбілей міліцыі – добрая нагода ўспомніць вытокі. Беларуская зямля перажыла нямала бед, але ў яе заўсёды былі надзейныя абаронцы. Сярод ураджэнцаў Гомельшчыны міліцыянеры, якія аддалі свае жыцці падчас выканання службовага абавязку. Узгадаць мужнасць землякоў у барацьбе са злачыннасцю сабраўся асабісты састаў і кіраўніцтва ведомства. Да падножжа мемарыяльнага знака леглі вянкі і кветкі. У межах рэспубліканскага марафону пройдуць урачыстыя акцыі, турніры і сустрэчы. Супрацоўнікі міліцыі з усіх куткоў краіны наведаюць памятныя і знакавыя аб'екты Беларусі. Адкрыла ўрачыстасці ў Гомелі акцыя за бяспеку разам. Дзяцей і дарослых чакалі інтэрактыўныя пляцоўкі, выставы рэтратэхнікі і службовага транспарту. Кульмінацыя маштабнага свята ў Гомелі – канцэрт зорак беларускай эстрады. У кожным нумары гісторыя службы ў асобах. Тебя я больше не увижу, на утро грянет смертный бой. Служба праваахоўнікаў, гатоўнасць да рызыкі і вернасць абавязку – залог бяспекі і спакою на нашых вуліцах. Наступным маштабны марафон прыме Магілёў.